вам не падаецца, што ў апошнія дні ўсё стала зялёным? І не, гэта не толькі твой п'яны сусед і не кветкі, што ўжо пачынаюць вылазіць пасля зімы. Гэта канон аднаго з самых шальных і, дарэчы, майго самых улюбленых святоў – Дня Святога Патрыка. 17 сакавіка жыхары Еўропы і Амерыцы могуць заўважыць натоўпы вясёлых і шумных людзей у зялёных капелюшах ды літры піва, якія льюцца з кожнага бара і, здаецца, заменяць ваду ў гарадскіх рэках. Сёння я вам распавяду, якая асоба стаіць у пачатку гэтых балаганаў, дзе праходзіць самы вялікі парад і пры чым тут забойства велізарнага змея. Што? У гонар патрону Вялікай Ірландыі можна і піва папіць. І што не кажыце мне, што я не падобная на ірландку. Цябе салют, гэта Віка, твой неафіцыйны афіцыйны спец па святах. І вось нават не пачынай мяне асуджаць за піва. Шмат хто з нас адзін раз у год адчувае сябе выхадцам з Ірландыі. Але ж невядома, робяць гэта людзі, каб зноўку выпіць ці легальна парушыць пост. Так ці інакш, кожны год на пачатку вясны паўсвету святкуе Дзень Святога Патрыка. Здаецца, зноў нейкі святы набаламуціў ваду і патрэбна выдумляць новае свята. І вось, каб гісторыя нам стала бліжэй, мы прыдумаем скарочанае імя нашаму герою. Сёння гэта будзе Святы Петя. Святы Петя нарадзіўся ў Брытаніі ў 4 стагоддзі. У той час яна належала да Рымскай імперыі. Якая іронія. Ва ўзросце 16 гадоў Петьку з імперыі скралі, дарэчы, піраты, ды вывезлі яны яго на суседні востраў у Ірландыю. Там ён паматаў тэрмін недзе ад 4 до 10 гадоў у рабстве, а затым ён ці то быў вызвалены, ці то сам збег дадому, мы дасканала не ведаем. За час свайго жыцця ў Ірландыі сярод паганцаў Петя зразумеў, што вось няма ў гэтых бязбожнікаў нічога святога, бо стаў ён адэптам, набіраючы тады папулярнасць веры пад назвай хрысціянства. Ужо дома яму прысніўся Бог, што даў Пеце вялікую місію да канца жыцця – варварскую ірландскую зямлю пахрысціць. Дарэчы, што цікава, шмат крыніц пішуць, што Петька спачатку быў Мэвін, і ці то Патрыкам яго абазвалі ў рабстве, ці то, стаўшы прапаведнікам, ён сам адабраў сябе такое імя з адсылкай на патранашу веры. Вы ж ведаеце, што сімвал Ірландыі і Дня Святого Патрыка – гэта канюшына. Канюшына! І вось гэта ўсё наш Святы Петя. Паводле легенд, вярнуўшыся ў Ірландыю, ён хрысціў мясцовых, распавядае пра бога хрысціянскага праз канюшыну з 3 лісткамі. І калі вы думаеце, што у гэтай гісторыі, як і у Святого Валентина, павінна быць драма, то вось што я вам адкажу. Не. А калі вы не ведаеце пра што я, то вось вам спасылка на наш першы выпуск. І так, ён проста дажыў да сваёй сталасці, ды помер ва ўзросце 76 гадоў. І праз шмат стагоддзяў царква дзень смерці Святого Пеці аб'явіла як чарговае свята. Так, святым і пачынальнікам свята можна стаць і без скандалу з імператарам. Але калі вам падалося, што Святы Петя нейкі сумны для свайго шалёнага дня, то вы памыляецеся. Ірландцы не маглі пакінуць свайго патрона без вясёлай гісторыі. Верыце ці не, але на тэрыторыі Ірландыі не жывуць змеі, а астравіцяне далі гэтаму міфалагічнае тлумачэнне, пакуль на зямлю не ступілі першыя вучоныя. Навука не такая цікавая, як міфалагічныя подзвігі біблейскіх святых. Вось, што гэтыя вучоныя ўвогуле ведаюць. Паводле легенды, Святы Петя загнаў усіх змей вострава на адну гару, на якой імем Господа прымусіў іх кінуцца ў мора. Нікога, канешне, не смучае, што змеі плаваць таксама ўмеюць, але ж гэта казка. А таму змеі ўсёй Ірландыі зрабілі масавы прыг-скок у мора, ды і загінулі. Усе, акрамя аднаго старога такого вялізарнага змея. Святы Петя быў прымушаны змагацца з ім, аднак не хапала яму моцы сагнаць яго з вострава. І вы ведаеце, што ён тады зрабіў? Ён узяў змея на понт, што той змесціцца ў куфары. Змей, канешне, быў атэістам і меў прычыны не верыць у Божыя наказы, але ж павёўся на гэта ды залез. А Петя узяў, зачыніў з ім куфар ды скінуў у мора. Гара, на якой гэта тыпу адбывалася, сапраўды існуе. Гэта гара Крох, на якую кожны год узбіраюцца паломнікі 17 сакавіка. Яшчэ кажуць, што на гэтай гары Петя таксама пасціўся ды маліўся.
Вось распавядзі мне, даражэнькі глядач, а якія яшчэ гісторыі падмана ты памятаеш? Пішы ў каментарах. Вось такія яны, святыя трансетары. Адзін імператара рымскага пасылае, іншы душыць велізарнага бетона на гары, а мы ў 21 стагоддзі рыхтуем падарункі і п'ем піва ў іх гонар. П'ем піва мы, канешне, толькі зараз. На пачатку ніхто ўвогуле не дазваляў выпіваць ці есці мяса ў гэты дзень, бо вялікі пост. Але з час ішоў, традыцыі змяняліся. Спачатку дазволілі выпіваць чарку ірландскага віскі, а потым і нават мяса есці тыпу святой Патрык яго пераўтварае ў рыбу ў страўніках. Нехта з вас мне скажа: Вікуль, пачакай, а дзе піва? Па традыцыі мы ўсе заліваемся кубкамі стаута на 17-е. Так. А ведаеце, калі гэтая традыцыя з'явілася ўвогуле? Падчас сухога закону. У сухі закон не заўсёды забараняўся ўвесь алкаголь. Таму піўко людзі актыўна распівалі. Таму вы не пужайцеся, калі можете піць толькі піва ў гэты дзень. Света і Петя ухваляе. Але ж не пераўтварыцеся ў колер свята. Не станьце сінімі. Што? Сінімі? Ну так, зелёнымі. Зараз колер свята зялёны. Аднак да 18 стагоддзя быў сіні. Падаецца, выцвеў, як мае сінія валасы ў 14 год. Яшчэ адной з выразных традыцый з'яўляюцца парады, што адбываюцца ва ўсім свеце. І вось, напрыклад, ЗША з'яўляюцца галоўнымі фанатамі свята. Шмат якія з сённяшніх традыцый на дзень святого Патрыка упершыню адбыліся там. Бо сярод панаехаўшых у Амерыку таксама былі ірландцы, якіх цягнула да родных земляў. Вось, напрыклад, у 1601 годзе на тэрыторыі сённяшняй Фларыды ў гешпанскай калоніі адбыўся першы парад у гонар святога Пеці. А самы вялізарны парад зараз адбываецца ў Нью-Йорку. Пачаліся там парады яшчэ ў 1772 годзе, а з гадамі гэтае мерапрыемства толькі павялічвалася. Спачатку розныя групы самі арганізавалі свой парад у горадзе, а потым яны проста аб'ядналіся ў адзін агульны і афіцыйны парад, які адбываецца штогод. Даўжыня параду 1,5 мілі, а колькасць гледачоў каля 3 мільёнаў. Сам парад цягнецца больш за 5 гадзін, а удзельнікаў налічваюць каля 150 тысяч. Парад быў адменены толькі 2 гады падчас пандэміі у 2020 і ў 2021 годах. Яшчэ адна традыцыя адбылася першай у ЗША, калі ў 1962 годзе Чыкага пафарбавалі раку ў зялёны колер. Дарэчы, дагэтуль гэта былі меры па кантролю за нелегальнымі скідамі адыходаў. Спачатку ты шукаеш правапарушальнікаў, а потым робіш для цэлага горада пірушку. А чаму не? Раку зараз так фарбуюць у розных гарадах. Вось нават у Вільні, дзе я зараз жыву, таксама гэта ёсць. Зараз будзе гучаць як цуд, але ж нават у Азіі не абышлося без парадаў у гэты дзень. Не ва ўсіх краінах, канешне. Самы шалёны на гэты конт стала Малайзія. Там народ на самой справе святкуе дзень Пеці ў барах, носіць зялёнае адзенне і нават ладзіць цэлы бал святога Патрыка. Я знайшла цэлы спіс прычын, чаму Малайзія павінна аб'явіць дзень святого Патрыка публічным святам. А знаёмая нам усім піўная кампанія таксама добра працуе над арганізацыяй свята ў краіне. Не толькі ж у Еўропе ды Канадзе стаут прадаваць. Што да краіны, якая павінна быць радзімай да свята, то ў Ірландыі гэта ўвогуле, мне падаецца, свята больш маштабнае, чым які-небудзь дзень незалежнасці. У Дубліне фестываль святого Патрыка цягнецца аж 5 дзён. Амаль усе носяць зялёнае адзенне, танчаць нацыянальны танец келі, п'юць шмат піва ды чарку Патрыка. І гэта такі шот віскі з лістом канюшыны на дне. Карацей, гэта вельмі цікавае свята. Яго краінамі фанатамі з'яўляюцца Канада, Бельгія, Турцыя, Шатландыя, Нарвегія, Індыя, і яшчэ шмат хто. Вось тут вам пакінуў мапу. Зялёненькая гэта краіна, дзе святкуюць афіцыйна ці проста масава. Прыемна, калі раз у год ёсць такі дзень, калі розныя народы могуць проста аб'яднацца, каб весела правесці час у гонар святога, што часам нават ніяк да цябе не адносіцца. Гэта цудоўны дзень, калі вы можаце дазнацца пра культуру Ірландыі і знайсці ў ёй нешта свае. І, мабыць, нешта падобнае да культуры іншых краін. Я жадаю вам знаходзіць як мага больш такіх святаў і ствараць свае. Я віншую вас Днём Святого Патрыка і пакідаю вам вось такую паштовачку. Вы можете даслаць яе разам з відэа усім сваім сябрам ды знаёмым. Таксама не забывайце пра падпіску ды падабайку. І памятайце, што вы святкуеце так, як вам падабаецца. Усім да сустрэчы праз месяц на календарнай старонцы.
У вас уже есть идеи, про што я распавяду ў наступны раз? Пішыце ў каментарах. Ты мне скажы, на што мне гэты твой святы Патрык, калі сёння ў нас свята шэпту, дзень грачанай кашы, дзень падводнай лодкі, дзень дзяўчын каля вогнішча ў ЗША і дзень сустрэчы ветра з паўднёвага полюса. Я просто на паўднёвым полюсе каля кастра буду з дзяўчынамі размаўляць шэптам пра грэчку. А як вы праводзіце свае выходныя?